Людзі пад ціскам аферыстаў добраахвотна пераводзяць ім грошы. Па-ранейшаму актуальныя тэлефонныя званкі. Цяпер не толькі ў месенджерах. Выйсці адно, пакласці трубку і падумаць, а лепш заблакіраваць уваходныя званкі ад усіх, хто не ўваходзіць у спіс контактаў. Представляются сотрудниками различных государственных органов. После того, как человек сообщил свои персональные данные, включается в разговор лжеправоохранительные. По данной схеме впоследствии деньги передают либо курьеру, либо переводят на подконтрольные счета. Непаўналетнія ў пошуках бонусаў у гульнях перадаюць блогерам дадзеныя ад уліковага запісу. Як вынік, тэлефон блакіруецца, а зламыснікі патрабуюць для разблакіроўкі выкуп. Дарослыя часцей вядуцца на скідкі ў інтэрнэт-крамах і губляюць грошы і тавар. Праверыць добрасумленнасць прадаўца зараз можна ў сацыяльных сетках праваахоўнікаў. Рекомендуем нашим гражданам подписаться на 2 канала, один из которых в мессенджере Telegram под названием Киберпул, второй в соцсети Instagram под названием Антискам РБ. В данных каналах публикуется информация об актуальных формах мошенничества, аккаунтах, используемых злоумышленниками для совершения хищений, как в Телеграме, так и в Инстаграме. Калі вы сталі ахвярай ашуканцаў, заблакіруйце карту, заскрыньце перапіскі і званкі і адразу звярніцеся ў міліцыю. Па свежых слядах злачынства раскрыць прасцей, як і вярнуць грошы. І памятайце, праваахоўнікі ніколі не накіруюць вас па крэдыт.